Паляваў на качку, а падстраліў цецерука. У Чэракаўскім раёне інспектары прыродаахову затрымалі чалавека з ружом і асобінай цецерука. Магчыма, паляўнічы пераблытаў балотную дзічыну з лясной, але няведанне законаў, хай нават арніталогіі, не вызваляе ад адказнасці. Паляванне на цецерукоў дазволена толькі з адпаведнай ліцэнзіяй. Яе ў затрыманага не было. Цяпер яму прыйдзецца развітацца не толькі з паляваннем, але і са значнай сумай грошай. Ущерб, прычынёны незаконнай дабычай данного вида, составил 60 базовых величин. Гражданину в соответствии с законодательством предусмотрена ответственность до 50 базовых величин штрафа с конфискацией орудий добычи